Пост перад Раством Христовым. Адвент з кнігай прарока Даніэля. Уступ да рэкалекцый. Адвент – гэта час асаблівага чакання. Чакання поўнага надзеі і рэфлексіі над тым, што сапраўды трывалае ў нашым жыцці. У гэты перыяд мы рыхтуемся да Божага нараджэння, успаміну першага прыходу Хрыста, але таксама накіроўваем позірк у будучыню, калі Ісус вернецца ў славе. Дык чаму варта ў гэты час звярнуцца да кнігі прарока Даніэля? Кніга гэтая нясе пасланне надзеі і вернасці ў цяжкія часы. Даніэль і яго сябры паказваюць, як заставацца верным Богу ў свеце, які, здаецца, супраціўляецца яго каштоўнасцям. Бачанні, візіі прарока Даніэля паказваюць, што гісторыя, хоць часам здаецца хаатычнай, знаходзіцца ў руках Бога. Менавіта Ён, Бог, вядзе яе гісторыю да перамогі, якая знаходзіць сваё спаўненне ў Ісусе Хрысце, Сыне Чалавечым. Адвент запрашае нас да чування і рэфлексіі над тым, на чым мы будуем сваё жыццё. Кніга Даніэля дапамагае нам лепш зразумець, як давяраць Божым абяцанням, як жыць у надзеі і рыхтаваць нашыя сэрцы да прыходу збаўцы. Няхай жа гэтыя рэкалекцыі стануць часам адкрыцця. Адкрыцця, што Божае валадарства, хоць яшчэ не ў поўні відавочнае, ужо прысутнічае сярод нас. Першая канферэнцыя. Вернасць сярод выпрабаванняў. Як жыць надзеяй. Ці лёгка быць верным сваім перакананням у той час, калі свет цісне на нас, каб мы прыстасаваліся да яго чаканняў, сталі часткай яго сістэмы, часткай яго ідэалогіі. Сучаснасць нясе з сабой шмат такіх выклікаў. Мы можам адчуваць, што нашыя каштоўнасці, хрысціянскія, евангельскія, уваходзяць у канфлікт, канфрантуюць з тымі каштоўнасцямі, што прасоўвае свет. Спажывецтва, рэлятывізм, адмаўленне Бога, адмаўленне грамадскіх свабодаў, такіх як свабода выказвання сваіх думак ці свабода вызнаваць сваю веру. Калі мы адкрываем кнігу Даніэля, мы бачым, што падобныя дылемы суправаджалі вернікаў ужо тысячы гадоў таму. Даніэль і яго сябры былі вырваныя з радзімы і апынуліся пры двары Навуходанасора у Вавілоне, у вялікім цэнтры паганскага свету. Іх гісторыя ставіць перад намі пытанне, ці магчыма жыць у вернасці Богу у асяроддзі, якое не спрыяе веры. Сёння ў час адвенту давайце падумаем, як у паўсядзённых выкліках заставацца верным Богу і як надзея на яго дзеянне можа змяняць нашае жыццё. Кніга Даніэля прыносіць два асаблівыя вобразы вернасці ў цяжкіх абставінах. Рашэнне Даніэля не апаганьвацца царскай ежай і гісторыя трох юнакоў, кінутых у агнявую печ. Пасля вывазу ў Вавілон Даніэль і яго сябры былі абраныя для службы пры каралеўскім двары. Каб падрыхтаваць іх да гэтай ролі, цар загадаў карміць іх сваёй вытанчанай ежай і віном. Для Даніэля гэта было выпрабаванне, бо гэтыя прадукты маглі быць прысвечаныя вавілонскім башкам, і іх спажыванне азначала бы кампраміс з верай у Бога Ізраіля. Даніэль вырашыў заставацца верным. Ён прасіў дазволу есці гародніну і піць ваду, хоць гэта было рызыкоўнае рашэнне.
Калі б план праваліўся, Даніэль і яго сябры маглі б быць пакараныя, а іх вернасць магла здавацца і быць бессэнсоўнай. Аднак Бог блаславіў іх гэтае рашэнне. Праз 10 дзён высветлілася, што яны больш здаровыя, чым іншыя юнакі. Больш за тое Бог надзеліў іх мудрасцю, што зрабіла іх прызнанымі і запатрабаванымі каралём. І тут урок для нас. Вернасць Богу пачынаецца з паўсядзённых рашэнняў. Ці ў нашых выбарах, нават такіх простых, як спосаб правядзення часу ці размовы з іншымі, мы застаемся вернымі Евангеллю. Ці мы клапоцімся пра тое, каб нашае жыццё сведчыла пра нашую веру. Другі прыклад – гэта гісторыя 3 сяброў Даніэля – Седраха, Місаха і Аўдынаго. Цар Навуходанасор паставіў залаты ідал і загадаў усім пакланяцца яму. Тыя, хто адмовяцца, павінны былі быць кінутыя ў агнявую печ. Але юнакі, нягледзячы на пагрозу смерці, адмаўляюцца пакланяцца ідалу. Іх адказ надзвычай адважны. Калі наш Бог, якому мы служым, захоча нас выбавіць, то выратуе нас з тваёй рукі, цару. Але калі нават гэтага не зробіць, ведай, цару, што тваім багам мы служыць не будзем. Канец цытаты. У абліччы смерці іх вера не аслабівае. Яны гатовыя даверыцца Богу, нават калі ён не выканае іх спадзяванняў. Бог жа ратуе іх цудоўным чынам. У печы з'яўляецца 4-ты мужчына, які нагадвае Сына Божага. І мы з перспектывы нашага хрысціянскага досведу і ведаў можам сказаць, што гэта і быў Сын Божы, наш Господ Ісус Христос. Кароль, убачыўшы гэтага 4-го мужчыну, прызнае моц Бога Ізраіля. І тут урок для нас. Ёсць моманты, калі нашая вера падвяргаецца выпрабаванням. Мы можам быць высмеяныя за свае перакананні, перажываць цяжкасці з-за вернасці Богу. Гэтая гісторыя нагадвае нам, што Бог не пакідае сваіх верных, Ён з намі сярод нашых цяжкасцяў. Як сёння жыць вернасцю і надзеяй? Свет вакол нас можа спрабаваць адцягнуць нас ад Бога. Часам ён робіць гэта вельмі вытанчана, прапануючы больш лёгкія выбары, якія здаюцца карыснымі, але вядуць нас у няправільным накірунку. Давайте падумаем, што ў маім атачэнні можа быць сучасным залатым ідалам. Ці ёсць у маім жыцці вобласці, прасторы, дзе я іду на кампрамісы? Вернасць не павінна пачынацца з вялікіх жэстаў. Гэта можа быць просты акт малітвы, адмова ад удзелу ў несправядлівасці або свядомыя выбары, якія паказваюць, што мы жывем Евангеллем. Гісторыя Даніэля нагадвае, што нават калі мы не бачым адразу дзеянняў Бога, ён заўсёды прысутнічае. Давер патрабуе цярпення і адвагі. У хвіліне цяжкасцяў будзьма паўтараць у сэрцы слова Святога Пісання, як гэта вельмі часта рабілі айцы пустыні. Сёння Бог запрашае нас, каб мы, як Даніэль і яго сябры, вучыліся вернасці у паўсядзённасці і адважна сутыкаліся з выклікамі веры. Давайце у хвіліне цішыні падумаем, у якой галіне жыцця Бог кліча нас да большай вернасці.
Молімся. Божа, які быў з Даніэлем і яго сябрамі ў Вавілоне, дапамажы нам заставацца вернымі Табе ў кожнай сітуацыі. Вучы нас адвагі прымаць рашэнні, якія сведчаць пра нашу веру. Няхай Твая прысутнасць у нашых выпрабаваннях прыносіць мір і надзею. Праз Хрыста, нашага Господа. Амін. Даніэль і яго сябры паказваюць, што вернасць Богу патрабуе адвагі і даверу. Бог заўсёды верны тым, хто яму давярае. Няхай іх прыклад натхняе нас да жыцця поўнага надзеі і вернасці штодня. Цяпер запрашаю вас на наступную канферэнцыю, у якой мы разгледзім, што такое Божае валадарства, якое не мінае, і як Христос дае нам падмурак незнішчальнай надзеі. Другая канферэнцыя. Валадарства, якое не мінае. Месія, як падмурак нашай надзеі. Адвент – гэта час чакання, які накіроўвае нашыя сэрцы на две падзеі. На нараджэнне Ісуса ў Віфлееме і на яго другое прыйсце ў славе. Гэта той час, у якім мы задаем сабе пытанне, на чым я грунтую сваё жыццё, ці ёсць у ім падмурак, які вытрымае ўсё. У свеце, дзе ўсё здаецца зменлівым і крохкім, мы шукаем трываласці. Трываласці, якая можа даць нам надзею на будучыню і пачуццё бяспекі. Кніга Даніэля паказвае, што усе чалавечыя валадарствы, каралевствы, імперыі, хоць і здаюцца магутнымі, але не трывалыя. Толькі Божае валадарства, абвешчанае Даніэлем, будзе трываць вечна. Адвент і свята раства нашага Господа Ісуса Хрыста нагадваюць нам, што менавіта наш Господ, народжаны ў Віфлееме, з'яўляецца пачаткам гэтага вечнага валадарства. Ён ёсць падмуркам, на якім мы можам пабудаваць сваё жыццё. Давайте звернем увагу на прароцтва з кнігі Даніэля і падумаем, як будаваць на гэтым падмурку. Кароль Навуходанасор мае незвычайны сон. Ён бачыць вялізную статую, зробленую з розных матэрыялаў. Галава з золата, грудзі і рукі са срэбра, жывот і сцягна з бронзы, ногі з жалеза, ступні з сумесі жалеза і гліны. Статуя выглядае магутна, але раптам з'яўляецца камень, аддзелены не рукой чалавечай. Гэты камень б'е ў ступні статуі і знішчае яе цалкам. Статуя рассыпаецца, як пыл, які вецер разносіць. Камень жа расце, пакуль не становіцца гарой, якая запаўняе усю зямлю. Што азначае гэты вобраз? Вось жа статуя сімвалізуе зямныя каралеўствы. Кожнае з іх, хоць і ўражвае, нетрывалае. Золата, срэбра, бронза і жалеза – гэта чалавечыя магутнасці, якія з часам губляюць сваю сілу і падаюць. Камень – гэта Божае валадарства, гэта Христос, гэта каталіцкая царква. Камень, які не паходзіць з рук чалавечых і які будзе трываць вечна. Даніэль тлумачыць каралю, што статуя уяўляе сабой 4 розныя каралевствы. Залатая галава – гэта Вавілон,
Срэбра – гэта міды і персы, бронза – гэта грэкі, жалеза і гліна сімвалізуюць рымскую імперыю. Моцную, але ўнутрана падзеленую. Аднак візія Даніэля не заканчваецца на гэтых каралеўствах. Камень, аддзелены не рукой чалавечай, гэта вобраз валадарства, якому пачатак дасць Бог. Яно не пройдзе, не будзе пераможана ніякай уладай. І для нас, хрысціян, камень з бачання з візіі Даніэля – гэта прароцтва Хрыста. Яго прыход у свет запачаткаваў будаўніцтва Божага валадарства, якое трывае вечна. Ісус часта казаў пра сваё валадарства: «Маё валадарства не з гэтага свету. Яно не падобна да зямных магутнасцяў, бо не грунтуецца на ваеннай сіле, багацці ці ўладзе. Гэта валадарства, валадарства любові, праўды і міру. А уцелаўленне – гэта пачатак рэалізацыі якраз гэтага бачання. Дзіця, народжанае ў Віфлееме, у беднай стайні, становіцца ўласна краевугольным каменем, валадарствам, якое будзе трываць вечна. Ісус запрашае нас, каб мы будавалі сваё жыццё на ім. Ён – гэта падмурак, фундамент, які вытрымае ўсё. Як мы можам аднесці гэтае бачанне і візію да нашага жыцця? Што азначае для нас будаўніцтва на Хрысце? Вось жа кожны з нас мае свае статуі, рэчы, якія мы лічым фундаментамі нашага жыцця. Гэта могуць быць кар'ера, грошы, здароўе, нашыя дасягненні і адносіны з іншымі людзьмі. І хоць гэта каштоўныя рэчы, яны ўсё ж такі крохкія, яны праходзяць. Гісторыя статуі з прароцтва Даніэля нагадвае нам, што толькі Божае валадарства трывае навекі. Будаванне жыцця на Хрысце азначае вернасць каталіцкай царкве, вернасць Божаму Слову, сакраментам і малітве. Мы пакліканы давяраць Яго Слову, вучыцца таму, што кажа Евангелие, і кіравацца ім у нашых штодзённых рашэннях. Мы пакліканы захаваць вернасць малітвы, штодзённае пагружэнне ў адносіны з Ісусам, каб Ён мог весці нас. І варта нам памятаць, што жыццё на зямлі – гэта шлях да вечнасці ў Божым валадарстве. У часы няпэўнасці, у часы страху, бачанне Даніэля нагадвае нам, што гісторыя свету ідзе да добрага завяршэння. Божае валадарства ўжо прысутнічае ў нашых сэрцах, а цалкам выявіцца ў другім прыйсце Хрыста. Давайте спынемся на хвіліну ў цішыні. Давайте запытаем сябе, на чым я грунтую сваё жыццё? Ці будую я на трывалым падмурку Хрыста? Ці ёсць у маім жыцці статуі, якія я спрабую утрымаць, хоць ведаю, што яны крохкія? Молімся. Ісусе Хрысце, Ты краевугольны камень валадарства, якое будзе трываць вечна. Дапамажы нам будаваць нашае жыццё на Табе. Навучы нас адмаўляцца ад таго, што прамінае, і шукаць тое, што вечнае. Дай нам сілу, каб у кожную хвіліну нашага жыцця мы памяталі, што Ты ёсць валадар, і Тваё валадарства трывае вечна. Амін. Гісторыя з кнігі Даніэля нагадвае нам, што ўсё ў гэтым свеце праходзіць, але Божае валадарства вечнае. Ісус Хрыстос – гэта фундамент, гэта падмурак, які дае нам
надзейную надзею. Запрашаю вас на наступную канферэнцыю, у якой мы разгледзім, як мы можам жыць у надзеі, чакаючы таго, хто ўсё адновіць. Трэцяя канферэнцыя. Прыйдзе той, хто ўсё выправіць. Надзея у час чакання. Адвент – гэта асаблівы час у літургічным годзе. Яго назва, якая паходзіць ад лацінскага «adventus» – «прыйсце», нагадвае нам, што Ісус ужо прыйшоў на свет у Віфлееме, але таксама, што ён вернецца ў славе напрыканцы часоў. І хрысціянскае чаканне не з'яўляецца пасіўным чаканнем, але чуваннем, станам, поўным надзеі, актыўнасці і заангажаванасці. Кожны з нас сумуе па свеце, дзе пануе справядлівасць, любоў і мір. Перад абліччам цярпення, хаосу і несправядлівасці мы моцна жадаем, каб нехта прыйшоў і ўсё выправіў. Кніга Даніэля уласна абяцае нам такую асобу у прароцтве. Мы бачым Сына Чалавечага, які прыходзіць, каб усталяваць Божае валадарства ў поўні. Нараджэнне Ісуса ў Віфлееме было пачаткам спаўнення гэтага абяцання. Яго другое прыйсце прынесе поўню, калі ўсё будзе выпраўлена і Бог стане усім ва ўсіх. У сённяшняй канферэнцыі мы разгледзім прароцтва Даніэля і падумаем, як жыць у надзеі на гэту выдатную падзею. Даніэль апісвае сваё незвычайнае бачанне. Такім чынам убачыў я ў начным бачанні, і вось як быццам сын чалавечы прыйшоў на аблоках нябесных і падышоў аж да спрадвечнага, і паставілі яго перад абліччам яго, і даручана было яму улада і слава і царства, і служылі яму ўсе народы, пакаленні і мовы. Улада яго ёсць улада вечная, якая ніколі не спыніцца, і валадарства яго не будзе знішчана. Канец цытаты. Гэта ключавая сцэна ў кнізе Даніэля з 7 раздзела. Сын чалавечы, абвешчаны прарокам. Гэта месіянская постаць, якую хрысціяне пазнаюць у Ісусе Хрысце. Ісус сам неаднаразова звяртаўся да гэтага тытулу, называючы сябе сынам чалавечым. Што гэтае бачанне азначае? Сын чалавечы – гэта кароль, валадар, які прыходзіць у моцы, каб узяць уладу над усім светам. Яго валадарства не падобнае да чалавечых імперый. Яно вечнае, незнішчальнае і справядлівае. Гэта вобраз надзеі. Прыход Сына Чалавечага азначае, што Бог канчаткова перамагае. Ісус запачаткаваў сваё валадарства ў моманту васкрасення і ў небашэсця, але поўня гэтага валадарства выявіцца пры яго другім прыйсці. Даніэль таксама атрымлівае прароцтвы пра 70 тыдняў. Гэта сімвалічны час, час прызначаны Богам, у якім адбудзецца адкупленне грахоў, аднаўленне справядлівасці і выкананне Божых абяцанняў. Прароцтва прадказвае прыход Месіі, які будзе знішчаны, прадказанне мукаў Хрыста. Што гэта азначае для нас? Гэта азначае, што Ісус сваімі смерцю і ўваскрасеннем ужо здзейсніў адкупленне. Канчатковае выкананне абяцанняў жа адбудзецца пры яго
другім прыйсці. Прароцтвы Даніэля нагадваюць нам, што гісторыя свету не з'яўляецца хаатычнай. Яна накіроўваецца да выканання Божага плана. Праз візію Даніэля Бог кажа нам, што гэта Ён кіруе гісторыяй. Яго абяцанне не з'яўляецца чымсьці далёкім, але рэчаіснасцю, якую мы ўжо зараз можам бачыць у нашым жыцці. Сын чалавечы прыходзіць, каб выканаць тое, чаго мы прагнем. Прагнем света, поўнага любові, міру і справядлівасці. Як жыць у час чакання прыходу Хрыста? Адвент дае нам канкрэтныя падказкі. Адвент запрашае нас да актыўнага чакання. Ісус кажа: «Чувайце, бо не ведаеце ні дня, ні гадзіны». Вось як мы можам чуваць. Праз малітву. Спыняйцеся кожны дзень на хвіліну, каб у цішы адкрыць сваё сэрца Богу. Праз сакраманты. Варта рэгулярна удзельнічаць у сакраманце пакаяння і Еўхарыстыі, што дазваляе нам жыць у стане ласкі і блізкасці з Хрыстом. Нашыя штодзённыя выбары. Кожны дзень мы можам жыць згодна з Евангеліем, нават у дробных рашэннях. Цярпенне, несправядлівасць, хаос – усё гэта можа прывесці нас да сумневу. Аднак хрысціянская надзея нагадвае нам, што гэта не канчатковае слова. Ісус прыйдзе, каб всё выправіць. Як мы рэагуем на цяжкасці? Ці давяраем, што нават у цярпенні Бог вядзе нас да добра? Як мы спраўляемся з нашымі асабістымі праблемамі? Христос кліча нас, каб мы аддалі Яму свае клопаты і верылі, што Ён мае план. Хоць поўня Божага валадарства выявіцца ў будучыні, мы можам ужо зараз быць Яго сведкамі. Усталёўваем мір, пазбягаем канфліктаў і шукаем прымірэння ў адносінах, сведчым любоў, дапамагаем тым, хто мае патрэбу і дзелімся добром. Будзем жыць справядлівасцю, паступаем сумленна і змагаемся за праўду. Свядомасць таго, што Христос вернецца, змяняе наш погляд на жыццё. Усе нашы дзеянні набываюць сэнс, калі мы ведаем, што яны вядуць да вечнасці. Давайце задумаемся, ці маё жыццё напоўненае надзеяй. Як я магу лепш чуваць і рыхтавацца да прыходу Хрыста? Памолімся. Ісусе Хрысце, Сыне чалавечы, які прыходзіш, каб усё выправіць, дапамажы нам у чуванні і надзеі. Навучы нас давяраць Тваім абяцанням і будаваць Тваё валадарства ў нашым жыцці. Няхай час адвенту ператворыць нашыя сэрцы і падрыхтуе нас да сустрэчы з Табой. Амін. Христос, Сын чалавечы, прыйдзе, каб выканаць Божае абяцанне і аднавіць поўню справядлівасці, любові і міру. Адвент – гэта час, каб чуваць, давяраць Богу і рыхтаваць нашыя сэрцы да Яго прыходу. Няхай гэтыя рэкалекцыі дапамогуць нам увайсці ў раство нашага Господа Ісуса Хрыста з верай, надзеяй і любоўю, памятаючы, што Ісус ужо прыйшоў і што Ён яшчэ вернецца ў славе. Христос нараджаецца. Славім Яго!